Вітаю, з вами Роман Орлоў, і сёння мы разбярем важную, вельмі важную для ўсіх беларусаў песню, якая называецца «Простыя словы». Яна дастаткова простая, простыя словы і простыя акорды. Там 4 акорды, мы сыграем яе в тональнасці соль-мажор. Простыя словы, простыя рэчы, хлеб на стале, полымя ў печы. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою схавацца пад коўдру. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Паглядзім уважліва на тое, з чаго складаецца гэтая песня. Тут нам важна будзе зразумець 4 акорды, а таксама бой, таму што гэтую песню мы сыграем так званым боем, то бок рытмічным малюнкам. Паглядзім уважліва, як працуе мая рука. Яна заўсёды працуе як шарнір, гэта вельмі важна. Медыятар трымаем вось так, як заўсёды. Удары, в залежнасці ад таго, дзе акцэнт, могуць быць як зверху, так і знізу. Я выкарыстоўваю тут такі даволі просты бой. Можна паіграць разам са мной, разам з гэтым відэа, з павышанай увагай на тое, як рухаецца мая менавіта зараз правая рука. Вы бачыце, яна рухаецца як шарнір. Яна дастаткова расслабленая. Струны я не глушу. Ритмічны малюнак такі. Пам-па-пам, па-пам, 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 пам-па-пам, па-пам. В описании до этого видео есть спасылка на мой Facebook. Вы можете стварыць видео при дапамозе свайго смартфона, скинуть мне, и я откорректую технику выканання вашага для того, каб забяспечыць далейшы прагрэс. Гэта што тычна рытмічнага малюнка. Цяпер паглядзім уважліва, якія нам спатрэбяцца для выканання гэтай песні акорды. Як я ўжо сказаў, гэта соль-мажор. Соль я бяру вось у такой вось аплікатуры, без барэ. Гэта рэ-мажор. Рэ таксама бяру ў базавай абсалютна простай аплікатуры. Гэта ми-мінор, ми-мінор. І гэта до-мажор. І до-мажор. Все, больш ніякіх акордаў няма ў гэтай песні. Усё гэта дастаткова простыя, як я іх называю, дваровыя аплікатуры, дзе не выкарыстоўваецца наогул барэ. Гэтая структура гучыць у куплетах, і гэтая структура гучыць у припевах. Простыя словы, простыя рэчы, хлеб на стале, полымя ў печы. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою схавацца пад коўдру. І припев. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Вучыце нашу беларускую музыку разам са мной, Романом Орловым, і вельмі хутка у вас будзе запас з некалькіх дзесяткаў песень, якія вы зможаце выканаць для знаёмых у любой сітуацыі.